Могилёўшчына – утульнае мястэчка прыдняпровскага краю, якое для многіх стала роднай калыскай, кузняй майстэрства з зямлёй, да якой пракіпаеш душой і сэрцам. Гэта спакойны куток Могилёўшчыны, які разам з тым дынамічна развіваецца і ідзе ў нагу з часам. Сельская гаспадарка – адна з асноўных сфер дзейнасці ў нашым раёне. Праца ў гэтай сферы ёсць заўсёды, але самай напружанай яна становіцца менавіта з выхадам тэхнікі на палі. У раёне вясной поўным ходам ішла пасяўная кампанія. Пасеў траў, кукурузы, лёну, пасадка бульбы і іншых культур. Ужо ў гэты час шклоўскія аграрыі працавалі ўвесь светлавы дзень, каб максімальна ўкласціся ў спрыяльныя ўмовы сяўбы. Поўным ходам у раёне праходзіла нарыхтоўка травяністых кармоў. Усяго за мінулы год на зімова-стойлавы перыяд нарыхтавана ўсіх відаў кармоў парадку 205 тысяч тонн, у тым ліку з травы 142 тысячы тонн. Самай гарачай парой для аграрыяў штогод становіцца жніво. У раёне за мінулы год было намалошана 116 тысяч тонн збожжа пры сярэдняй ураджайнасці 39,8 центнеру з гектара. Что касается кадров Шкловщины, в очередной раз они показали, что действительно уровень производства растениеводческой продукции и отношение и любовь к земле таковы, что земля все-таки отблагодарила в этот непростой год их высокими результатами на производстве зерна. Добры ўраджай другога хлеба ў раёне. У мінулым годзе пад гэту важную сельгаскультуру было засеяна 1803 гектары. Валавы збор склаў 61 624 тонны, пры сярэдняй ураджайнасці 362 центнера з гектара. Ураджай радуе. Бульба, як кажуць, адна ў адну. Актыўна вялася праца па сяўбе і ўборцы лёну. У 2018-м гэтай культурай было засеяна 2500 гектар. Валавы збор склаў 2046 тонн, а ўраджайнасць 8,3 центнера з гектара. У сярэдзіне лета 2018-го у адкрытае акцыянернае таварыства «Александрыйскае» паступілі новыя сучасныя камбайны Палесся адкрытага акцыянернага таварыства «Гомсельмаш». Машыны прызначаны для сельгаспрадпрыемстваў з вялікімі аб'ёмамі ўборкі высокаўраджайных збожжавых каласавых, крупяных, зернебабовых і іншых культур. Галоўная асаблівасць камбайна – гэта сістэма падрульвання. Сутнасць у тым, што першым праходам па полі кіруе чалавек, а ўсімі наступнымі ўжо машына. У цэлым, гэта называецца сістэма дакладнага земляробства. КЗС-2124 предназначен для полей с высокой урожайностью. Здесь стоит Мерседес-двигатель за 530 лошадиных сил, пропускная способность его 21 килограмм в секунду. То есть это самый мощный комбайн на данный момент, какой есть. В нем установлена новейшая электроника, что позволяет в системе автокопирования, автопилотирования управлять комбайном практически самостоятельно, без помощи водителя. У ліпені 2017-го у Шклоўскім раёне быў створаны новы аграхолдынг «Купалаўская» на базе адкрытых акцыянерных таварыстваў «Амкадор Шклоў», «Вялікія Славені» і «Новагарадзішынская». Бо будучыня за прадпрыемствамі з поўным цыклам вытворчасці, перапрацоўкі і рэалізацыі ўласнай прадукцыі. Летам 2018-го кіраўнік дзяржавы наведаў комплекс падкорму буйной рагатай жывёлы закрытага акцыянернага таварыства «Вялікія Славені». Специализация ЗАО «Большая Словения» – это мясо-молочное скотоводство. Здесь есть комплекс на 3000 голов откорма, но в настоящее время мы производим реконструкцию. И чтобы не уменьшать, не сокращать поголовье количество быков, мы решили сделать вот такую открытую выгульную площадку для откорма крупнорогатого скота. Площадка возвелась на фундаментах старых помещений, которые были здесь в свое время когда-то построены в 70-х годах. И за месяц возвели площадку на 980 скотомест для крупнорогатого скота содержания. Прэзідэнт дэталёва цікавіўся арганізацыі працы як на гэтым сельгаспрадпрыемстве, так і ў холдынгу ў цэлым, паказчыкамі эфектыўнасці, тэхналагічнымі працэсамі, планамі па далейшаму развіццю. Я думаю, что если мы создадим вот этот холдинг, не просто шаххозяйство, а надо создать холдинг, это будет новый этап.
За 2018 год промысловыми организациями района выраблена продукция на сумму амаль 266 миллионов рублей, что склало 136% до узроўню 2017 года. Есть нашклушение и свои гиганты промысловости. У минулом году один из их, открытое акционерное товариство «Папяровая фабрика «Спартак», отзначило свое 120-годие. Это одно из наистарейших предприемств у Республики Беларусь, якое уваходит у склад концерна «Беллес Паперапрам». А у верасні 2018 года фабрика пополнила шэрагі рэзідэнтаў з Магілёў. У мінулым годзе філіал домабудавання завода газетнай паперы ў час 5-го беларуска-французскага бізнес-форума ў Мінску падпісаў пагадненне з французскай кампаніяй аб пастаўцы ў 2018-2019 годах каля 60 камплектаў каркасна-шчытавых дамоў на агульную сумму 1 мільён еўра. Сумеснае таварыства з абмежаванай адказнасцю «Данон Шкло» спецыялізуецца на вытворчасці кісла-малочнай прадукцыі. На сённяшні дзень прадпрыемства абсталяванае сучаснымі лініямі па вытворчасці пастэрызаванага малака, смятаны і ёгуртаў. Не так даўно тут пачалі выпускаць прадукт пад брэндам «Данон Йогурт» «Данон Грейк Стайл», натуральны і з напаўняльнікам з высокім утрыманнем бялку. Прыемнай навіной для ўсіх жыхароў нашага горада стала доўгачаканае адкрыццё гандлёвага цэнтра «Карона». Акрамя харчовых тавараў тут маецца піцэрыя і крама бытавой тэхнікі і электронікі. А разыначка новага гандлёвага цэнтра 3D-кінотэатр з 2 камфортнымі заламі і ўласным фудкортам. Напярэдадні Новага года для сваіх пакупнікоў раённае спажывецкае таварыства адкрыла новыя фірменныя секцыі. На першым паверсе універмага свае дзверы для шклаўчаных гасцей горада расчыніла фірменная секцыя «Керамін». Тут прадстаўлены шырокі асартымент керамічнай пліткі, керамаграніту і сантэхнікі. 6-й па ліку гандлёвы аб'ект пад маркай «Александрыйская» адкрылі ў нашым рэгіёне. У гэтай краме жыхары аграгарадка Гарадзец і іншых бліжэйшых вёсак могуць набыць якасную мясную прадукцыю адкрытага акцыянернага таварыства «Александрыйская», а таксама прадукты Шклоўскага масларобнага завода і ўчастка па вытворчасці хлебабулачных і кандытарскіх вырабаў Шклоўскага райста. У раёне вядзецца вялікая праца па акультурванні тэрыторый і прывядзенню ў парадак горада і сельскіх населеных пунктаў. На працягу ўсяго года на Шклоўшчыне арганізоўваліся суботнікі, падчас якіх работнікі ўсіх арганізацый і прадпрыемстваў раёна займаліся ўборкай і прывядзеннем у парадак славутасцяў, стварэннем газонаў і кветнікаў, абразаннем сухіх галін і знішчэннем незапатрабаваных дрэў і садоў. Было абвешчана 3 месячніка па навядзенні парадку. Праведзена 11 суботнікаў, у якіх прынялі ўдзел больш за 32 тысячы чалавек. Асобна вядзецца праца па прывядзенню ў парадак участкаў з трухлявымі і пустымі дамамі. Пасля пошуку іх гаспадароў і атрымання згоды на знос гэтыя будынкі падлягаюць захаванню. Вызваленую такім чынам зямлю плануецца ўцягнуць у сельска-гаспадарчы абарот. Памятаюць і шануюць на Шклоўшчыне і подзвігі людзей, якія адстойвалі гонар і незалежнасць радзімы. У лютым гэтага года ў Шклове з размахам прайшла 20-я рэгіянальная сустрэча воінаў-інтэрнацыяналістаў з 4 раёнаў – Бялынінскага, Круглянскага, Магілёўскага и Шклоўскага. В Беларуси в этом отношении особая страна, особые люди здесь живут, и мы прекрасно понимаем, почему это. Потому что испытать столько, скажем, даже вот в годы Великой Отечественной войны, это не все так просто, это все остается в памяти людской. И то, что люди относятся так и ценят, и вспоминают, и везде памятники всегда, в том числе и афганцам, оказывается честь, конечно, это очень здорово, замечательно. Сустрэлі ў раёне і 73-ю гадавіну перамогі ў Вялікай айчыннай вайне. Традыцыйна ўрачысты мітынг прайшоў каля мемарыяльнага комплексу «Памяць». Тут з партрэтамі сваіх бацькоў, дзядоў, прадзедаў прайшлі ўдзельнікі рэспубліканскай акцыі «Беларусь памятае». У гэты ж дзень прайшоў адкрыты турнір па класічным пауэрліфтингу сярод юнакоў і мужчын, прысвечаны Дню перамогі. Прыемна адзначыць, што сярод удзельнікаў быў ганаровы госць, алімпійскі чэмпіён, чэмпіён свету і Еўропы,
Еўропы Андрэй Арамнаў. 28 мая ў Беларусі адзначаўся Дзень пагранічніка і 100-гадовы юбілей пагранічнай службы. У гонар святкавання гэтай даты на алеі герояў адбылося адкрыццё памятнага знака. Удзел у мітынгу прынялі шклаўчане, а таксама госці з Мінска, Магілёва, Крычава, Чавус і іншых гарадоў не толькі Беларусі, але і Расіі. 7 і 8 ліпеня Александрыя зноў сабрала сяброў. Тэма малой радзімы стала галоўнай на свяце і гала-канцэрце. Традыцыйна ў святкаванні фестывалю прыняў удзел прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко. Рэспубліканскае свята наведала 85 тысяч чалавек. Асаблівасцю фестывалю ў гэтым годзе сталі мерапрыемствы, прысвечаныя Дням культуры Украіны, і нашы сябры суседняй дзяржавы прывезлі ў Александрыю царочынскі кірмаш. Если честно, вау. Все хочется посмотреть, все настолько красиво, все настолько вот просто неожиданно. Мы не ожидали, что мы все это здесь увидим, потому что, кажется, вот наша Беларусь, оказывается, ездить никуда не надо. У нас все есть что посмотреть, есть что увидеть, послушать и оценить. Очень, очень нравится. Уже даўно упадабаны жыхарам і гасцям раёна Дзень агурка адзначылі ў жніўні ўжо ў 12-й раз. Кожны наведвальнік мог не толькі набыць гэтую гародніну, але і даведацца мноства цікавых і незвычайных рэцэптаў з яе. А лепшыя гурочнікі і кожная арганізацыя шклоўшчыны прадставіла на суд гасцей свае агурочныя стравы. У 2018 годзе 100 гадоў спомнілася самай буйной у гісторыі маладзёжнай арганізацыі – Усесаюзнаму Ленінскаму камуністычнаму саюзу моладзі. 100-гадовы юбілей у ЛКСМ адзначылі ўскладаннем кветак да мемарыяльнага комплексу «Памяць», мітынгам каля помніка Владзіміру Леніну і святочным канцэртам. Таксама побач з помнікам правадыру рэвалюцыі заклалі капсулу з пасланнем нашчадкам 2068 года ад сучаснай моладзі. А ў вёсцы Башкіраўка прайшло свята адраджэння малой радзімы. У ім прынялі ўдзел ганаровыя госці, а таксама народная артыстка Рэспублікі Беларусь Ядвіга Паплаўская і беларуская спявачка Анастасія Тиханович. Для меня малая родина – это дом моей души. Сколько бы я ни жила, все равно моя душа, мое сердце, я все своими мыслями и всем своим естеством меня тянет туда, вы понимаете? Будучыня шклоўшчыны – гэта нашы дзеці і моладзь, і многія з іх ужо ў гэтым узросце радуюць раён сваімі дасягненнямі ў вучобе. Хлопцы і дзяўчаты выдатна праявілі сябе ў алімпіядах па вучэбных прадметах. У канцы студзеня мінулага года яны прывезлі з абласнога этапу рэспубліканскай алімпіяды 9 дыпломаў розных ступеняў. Найлепшы вынік паказалі шклоўскія гімназісты. Адзначым, што 9 шклаўчан у мінулым годзе скончылі навучальныя установы з залатымі медалямі і атрымалі атэстат аб агульнай сярэдняй адукацыі асобага ўзору. Прычым 8 з 9 медалёў былі ўручаны вучням сярэдняй школы нумар 4. З надыходам восені 1 верасня першы званок на урок прагучаў для 2885 школьнікаў раёна, з якіх 318 селі за парты ўпершыню. А для вучняў і настаўнікаў Александрыйскай сярэдняй школы урачыстая лінейка была асаблівай, бо яе наведаў прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко. Кіраўнік дзяржавы падарыў вучням новыя мульцібоксы і комплекс спартыўных трэнажораў. У мінулым годзе ў аграгарадку Александрыя адкрыўся цэнтр падрыхтоўкі Александрыя футбольнага клуба «Дынамо Брэст». Тут выхоўваюцца каля 40 хлапчукоў 2005-2008 гадоў нараджэння, будучыня беларускага, а магчыма і сусветнага футболу. Тут хлопцы не толькі займаюцца спортом, але і праходзяць паглыбленае вывучэнне вучэбных прадметаў. Мои первые впечатления, конечно, очень хорошие, все очень компактно. Все очень красиво, все для спорта, для тренировок, все новое. Мне очень нравится, что здесь спокойно, по-домашнему так уютно. И здесь созданы все условия для тренировок, для хороших тренировок и для хорошего результата. У канцы мінулага года стартавалі 12-е рэспубліканскія спаборніцтвы па хакеі з шайбай сярод аматарскіх каманд. Пляцоўкай для іх правядзення была абраная і Шклоўская лядовая арэна. У снежні на ёй сустрэліся каманда прэзідэнта Рэспублікі Беларусь і хакеісты Магілёўскай вобласці. У гэты дзень на лёд выйшаў сам кіраўнік дзяржавы Александр Лукашенко з сынам Мікалаем. 14-8 на карысць каманды прэзідэнта. Такім быў зыход напружанай гульні.
Минулый год принес нам новые досягнения, неоценный опыт и працоўныя заслуги организаций, предприемстваў и, вядома, отказных, инициативных и старанных шклаўчан. И сёння мы ушановываем перадавікоў розных сфер дзейнасці района, тых, кім по праву ганарыцца наша малая радзіма. Дзякуючы гэтым рубліўцам наш раён рухаецца наперад, дасягае высокіх паказчыкаў і становіцца лепш з кожным днём.